Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Не хавайце вогнетушитель далёка. Что? Правда? Я правда не умею танцевать. Так соромно, праз мяне мы проиграем у танцевальном конкурсе. И что теперь? Я не подумал, что ты не умеешь. Не переживай, я тебе допомогу. Отсунься, Джонни, лепш Сэнди позаймаецца з легендарнай танцавальнай машинай Брумс. Чаго? Калі ты танцавальная машина, то я король танцаў. Гэта што, выклік? А хоць так. Някепска, Джонни. Ха, ведаю, і ты таксама неблагі. Гэй, зацані гэты элемент. Глядзі. Ведаеш, я таксама не ўмеў танцаваць, але гэтыя двое мне дапамаглі. Правда? Тады мы можем і не прайграць? Прайграць? Ні за што! Мы ўсіх пераможам. Нават пераможам? Так! Малайцы! Атрымліваецца! Давай тут і паставім. Важна не толькі мець дастаткова вогнетушителяў, але і ведаць, дзе яны. Добра. Дзякую, што паклапаціўся, Рой. Няма за што. Конкурс будзе неймаверны. Дзеці так стараліся. Прыходзь. Ха-ха, з задавальненнем. Мне нічога не відаць. Табе тут дакладна не месца. Нешта мне млосна. Гэй, сябры! Пітер! Мы ўжо наступныя! Глядзіце, я прынёс сакрэтную зброю, зацаніце! Сакрэтную зброю? Што гэта? І наступная каманда. Вітайце Сэнді і хлопчыкаў Брумс. Якія смешныя! Дапамажыце мне. Як сорамна! Усё добра, Сэнді, з касцюмамі мы пераможам! Гэй, не хвалюйся! Даверся нам! Ха-ха-ха! Ані разу не супакойвае! Што? Мы пачынаем! Нічога не відаць. Як жахліва! Цяпер ты нам верыш? Гатова, Сэнді? Так, давайте пераможам! Где вогнетушитель? Я иду!
Добре, утякайте со сцени. Ясно! Вогнетушитель стояв не на своїм місці. Могло здаритися нещастя. Даруй мне, Рой. Я ледь не став причиною трагедії. Я навіть не ведаў, што там був вогнетушитель. Я так само. А тепер слухайте. Вогнетушителі можуть дапамагчы не горш за пажарную машину. Пераканайцеся, што вам будзе лёгка дабрацца да вогнетушителя. Не трымайце іх на сонечным святле і ў вільгаці. Рэгулярна правярайце вогнетушитель на паломкі. Ператрасайце іх раз на месяц, каб хімікаты не зацвярдзелі. Так, дзякуй, Рой! Сэнді, ты здорова станцавала. Так, ты была просто зоркай. Дзякуй, хлопцы. Шкада, што мы столькі працавалі, але ўсё сапсавалася. Не ўпэўнена, Сэндзі. Азірніся. На біс! На біс! На біс! На Што? біс! На біс! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыяліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.